Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Шаноўныя слухачы радыё Марыя, мы вельмі радыя расказаць вам пра адну цікавую падзею ў культурным жыцці краіны. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь адбылося адкрыццё арт-лекторыя роднага слова. Гэта музейна-часопісны праект, прымеркаваны да 85-годдзя мастацкага музея. У чым ідэя праекта? У кожным нумары часопіса «Роднае слова» мастацтвазнаўцы друкуюць вынікі сваіх даследаванняў і дзеляцца з чытачамі уласным поглядам на гісторыю найбагацейшай мастацкай калекцыі Беларусі. Чытачы «Роднага слова» чытаюць артыкулы, а пасля далучаюцца да сустрэч з даследчыкамі ў музейнай прасторы, дзе могуць пабачыць, паслухаць аўтараў і задаць пытанні. Адкрыла арт-лекторыі «Роднага слова» лекцыя «Скульптура укрыжавання з галубічаў» са збору Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь «Пытанне паходжання твора» вядучага навуковага супрацоўніка аддзела старажытна-беларускага мастацтва Станіслава Чавуса. Кожны, хто быў у музеі, памятае, што ў асноўнай экспазіцыі ў зале старажытна-беларускага мастацтва прадстаўлена укрыжаванне, якое доўгі час лічылася распяццем 14 стагоддзя з вёскі Галубічы. Выявілася, што яно не 14 стагоддзя і зусім не з Галубічаў. Вывучэнне дакументацыі дазволіла выявіць, што агульна прынятыя ў навуцы звесткі пра правінанс твора з'яўляюцца памылковымі. Чытачы «Роднага слова» могуць пачытаць аднайменны артыкул у красавіцкім нумары часопіса за 2024 год, а мы запрашаем паслухаць захапляльную лекцыю, прысвечаную таямніцам паходжання аднаго з найбольш каштоўных помнікаў калекцыі Нацыянальнага мастацкага музея. Слухайце аповед лектара, вядучага навуковага супрацоўніка аддзела старажытна-беларускага мастацтва Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь Станіслава Чавуса. Тэма нашай сённяшняй лекцыі «Скульптура укрыжавання з галубічаў у двукосе» са збору Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь «Пытанне паходжання твора». З першага погляду, здаецца, тут ёсць нейкая супярэчнасць нават у назве. Мы заявляем пра тое, што укрыжаванне паходзіць з галубічаў, мы як быццам бы ведаем, адкуль яно паходзіць, і далей ставім прадметам нашага разгляду пытанне паходжання. У чым тут справа, мы разбярэмся па хадзе. Гэта здавалася б такі вельмі прыватны выпадак, такі канкрэтны твор разглядаецца у дадзеным артыкуле. Это сапраўды артыкул. Артыкул быў апублікаваны ў 4-м нумары часопіса «Роднае слова» за 2024 год. І вось гэтае пытанне паходжання музейных прадметаў, яно сапраўды такое часам бывае мала даследаванае, трэба прызнаць, і яно мае пэўныя наступствы. То есть нездарма вось у заходняй традыцыі мы ўсе ведаем, што правінанс мастацкага твору значыць вельмі шмат. У нашым выпадку, здавалася б, большасць твораў, якія прадстаўлены за маёй спінай, напрыклад, у гэтай зале, яны ананімныя і складана прасачыць іх лёс на працягу стагоддзяў, а і складана яго прасачыць нават у музейных калекцыях. Але трэба гэта рабіць, альбо прынамсі да гэтага імкнуцца. Наша ўвага сёння належыць вось гэтаму твору, гэта укрыжаванне. На гэтым слайдзе я падаў інфармацыю, якую вы можаце прачытаць у этыкетцы. Гэта укрыжаванне прадстаўлена ў пастаяннай экспазіцыі нашага музея. Укрыжаванне датуецца на сённяшні дзень першай паловай 17 стагоддзя. Трэба сказаць, што гэтае укрыжаванне вельмі мае спецыфічныя мастацкія рысы і вельмі высокія мастацкія якасці. У той жа час вельмі архаічны выгляд. Я скажу, што укрыжаванне, у прынцыпе, гэта самы распаўсюджаны сюжэт у старажытна-беларускай скульптуры. У нас 500 твораў, умоўна скажам так, старажытна-беларускай скульптуры 135 укрыжаванняў. І вось, аб'ектыўна кажучы, гэтае укрыжаванне, якое вы бачыце перад сабой, гэта самы, напэўна, выдатны помнік з гэтых 135, якія мы захоўваем. І яго вось гэтыя архаічныя рысы дазвалялі даследчыкам меркаваць пра тое, што гэта хіба што адзіны твор у беларускай скульптуры, які сапраўды адносіцца да перыяду сярэднявечча ажно да 14 стагоддзя. Гэтыя меркаванні мы можам прачытаць
Нават у інтэрнэце, калі мы адкрыем беларускую вікіпедыю, там ёсць асобны артыкул, дзе сцвярджаецца таксама, што это укрыжаванне створана ў 14 стагоддзі, азначана рысамі раманскага стылю. Называецца ён як крыжаванне з галубічаў. Так давайте ж разбярэмся, што мы насамрэч ведаем пра гэты помнік і пра яго паходжанне. Вось сапраўды гэтыя рысы раманскага стылю, іх вызначыў яшчэ ў 60-е гады вядомы даследчык, мастацтвазнаўца, рэстаўратар Мікалай Мікалаевіч Памеранцаў. У тым ліку у выданні 1962 году, якое называецца «Мастацтва краін і народаў свету». У першым томе, там все по алфавіту, значит, Беларусь трапіла ў першы том. І вось сярод такіх значных мастацкіх помнікаў мы вось пад нумарам 3 бачым гэтае ўкрыжаванне. Яно сапраўды датаванае 14 стагоддзям, і менавіта гэты даследчык, ён адзначаў вось гэтыя раманскія рысы, якія яму уласцівыя. З яго думкай і з яго датаваннем, якое ён прапанаваў, пагаджаліся і беларускія даследчыкі ў сваіх працах, у тым ліку вось Алла Константиновна Лявонова піша: самы ранні помнік, што захаваўся на тэрыторыі Беларусі, гэта распяцце 14 стагоддзя з вёскі Галубічы Віцебскай вобласці, азначаны рысамі раманскага стылю, суровасць вобразу, манументальнасць, лаканізм выразных сродкаў, вызначальныя асаблівасці гэтага твору. Такім чынам, вось у гэтай цытаце мы можам пачуць не толькі пра дату старажытную, але і пра мясцовасць, адкуль паходзіць крыжаванне з Галубіч. Давайте ж разбярэмся, адкуль паходжанне стала вядомым. Гэта мы даведваемся у тым ліку з прац Надзеі Фёдоровны Высоцкай, якая з'яўляецца аўтарам каталогу беларускай скульптуры і разьбы 12-18 стагоддзяў, і дзе яна азначае, што у збор дзяржаўнага мастацкага музея крыжаванне трапіла з Віленскага беларускага музея імя Луцкевіча, і яна яго называе ў ліку самых асабліва унікальных твораў, якія былі перададзены ў наш музей. Калі мы звернемся да інвентарнай кнігі музея Луцкевічаў, то пабачым пад нумарам 214, што там сапраўды значыцца: распяты Христос з дрэва, рук не хапае, на дошцы без крыжа, на дошцы ад крыжа без папярэчыны, з Галубіч. Але далей мы бачым, што велічыня яго складае 40,5 сантиметраў. Гэта значна менш, чым велічыня нашага помніку. Што праўда, Надзея Фёдоровна спасылаецца на нумар 215, не 214. Там мы бачым, што памер гэтага твора 103 сантиметра, але ніякага паходжання, ніякай пазнакі мясцовасці у дачыненні да гэтага твора не маецца. Галубічы знаходзіцца ў Віцебскай вобласці, так, ось, то есть это поўнач Беларусі, а па асі ўсход-захад, так, это дзесьці цэнтр Беларусі, і трэба сказаць, што з 1921 по 1939 год Галубічы ўваходзілі ў склад Польскай Рэспублікі. Это быў Дзісненскі павет Віленскага ваяводства, і таму не дзіўна, што у музеі Луцкевіча лёгка мог у Віленскі беларускі музей, які знаходзіўся ў Вільні, мог трапіць гэты твор з гэтай мясцовасці. Аднак лёс твораў музейных прадметаў з калекцыі Віленскага беларускага музея, ён прасочваецца. Віленскі беларускі музей, ён існаваў з 20-х гадоў і да 1945 года, калі ён быў скасаваны, і калекцыі былі падзелены паміж Літвой і Беларусю. У паваенны перыяд, адразу пасля Вялікай Айчыннай вайны, музейныя творы з даваенных калекцый яны аказаліся ў музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны, паколькі гэта быў фактычна першы музей, які быў адноўлены пасля вайны. І ўсе мастацкія творы яны канцэнтраваліся ў гэтым непасрэдна музеі, і шэраг з іх атрымалі нумары гэтага музея. І вось Галубіцкае ўкрыжаванне са збору Віленскага беларускага музея таксама атрымала такі нумар 13551, нумар інвентарны музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Там у кнізе інвентарнай пазначана: фігура ўкрыжаванага Хрыста, не хапае рук, дрэва, разьба, вышыня 40,5 сантиметраў, з Галубіч. Інвентарны нумар Віленскага беларускага музея 214, то бок это дакладна гэты прадмет. І вось гэты нумар МИОФ, музей історыі Отечественной войны, 13551,
захаваўся фізічна на адным з твораў, які сёння ўваходзіць у нашу калекцыю. Это зусім не той твор, які вы бачыце ў экспазіцыі, а іншы. Твор, які адзначаны такімі больш народнымі рысамі народнай разьбы, ён у кепскім стане захаванасці, толькі палову цела, палову фігуры ён мае. Там відаць таму, што ён знаходзіўся на крыжы без папярэчыны, як вось было адзначана у Віленскім музеі. То есть ён проста праз цела быў прыбіты цвіком, там ёсць след ад гэтага цвіка, і пазней ён раскалоўся, і вось у такім выглядзе дайшоў да нашага збору. І вось тут мы сапраўды можам без сумнення казаць, што менавіта гэты твор паходзіць з вёскі, сёння аграгарадок Галубічы Глыбоцкага раёна Віцебскай вобласці. Што ж тычыцца укрыжавання, якое з'яўляецца непасрэдна прадметам разгляду сённяшняй лекцыі нашай, то яно паступіла у збор нашага музея у 1954 годзе. У акце паступлення фіксуецца папярэдні нумар 30 ГИМ 3065. ГИМ расшифроўваецца як Государственный исторический музей. Гэта музей, які планавалася пасля вайны стварыць у Мінску. І, адпаведна, ён ствараўся з тых даваенных збораў, даваенных калекцый, якія трапілі ў музей гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. І там у 1953 годзе былі складзены інвентарныя кнігі, куды быў запісаны шэраг такіх значных прадметаў, якія планаваліся для перадачы вось у галоўны гістарычны музей пасляваенны, як меркавалася. Але ўжо ў 1954 годзе праз актыўнасць кіраўніцтва нашага музея, які таксама актыўна фармавалі калекцыі нацыянальна-мастацкага музея і вялікую увагу надавалі калекцыі старажытнага беларускага мастацтва, гэты збор трапляе ў дзяржаўную карцінную галерэю. Сёння это наш Нацыянальны мастацкі музей. У кнізе інвентарнай гістарычнага музея пад нумаром 3065 фігуруе Христос в цёрновым венке, номер па опісе 1834. Гэты номер па опісе датычыцца такого дакумента, які называецца акт і вопіс музейных экспанатаў, вернутых з Германіі. Справа ў тым, што падчас Вялікай Адчыннай вайны, калі Мінск знаходзіўся пад акупацыяй у 1943 годзе, вялікая колькасць музейных каштоўнасцей з Мінска былі вывезены ў Германію. І вось пасля вайны яны ўжо вярталіся доўгія гады назад у Беларусь і размяркоўваліся па розных музейных калекцыях, ужо паваенных. Такім чынам, наяўнасць гэтага нумара ўжо цалкам выключае верагоднасць, што наше ўкрыжаванне калісьці ўвогуле ўваходзіла ў збор Віленскага беларускага музея. Таму што, як я сказаў, Віленскі беларускі музей існаваў да 1945 года, і пасля гэтага яго калекцыі былі падзелены і адразу перададзены ў музей гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. У Германію яны не ездзілі. А гэты твор адносіцца да тых каштоўнасцяў, якія былі вывезены падчас акупацыі. І вось пад гэтым нумарам 1834 мы зразумела таксама бачым, што это скульптура, што это Христос з цёрновым венком, і чарговы нумар тут зафіксаваны. Вось нас цікавяць вялікая колькасць нумароў. І вось тут мы трапляем на чарговы нумар 15474 і па знаку БДМ. Вось гэта ўжо вялікая перамога, вялікая добрая азнака, таму што мы разумеем, што гэты твор уваходзіў у збор БДМ, Беларускага дзяржаўнага музея, які быў створаны ў Мінску ў 20-х годах 20-го стагоддзя і меў аддзяленне з 24-го года у Віцебску і Магілёве, а з 26-го яшчэ ў Гомелі. Такім чынам гэты твор належаў да калекцыі БДМ. Складанасць толькі ў тым, што ў 20-х годах там не было нумара 15474. У тыя часы там была меншая колькасць інвентарных нумароў, вялікая колькасць музейных прадметаў інвентарызавалася пад адным нумарам, то бок такі калекцыйны прынцып, калі это одно вялікае паступленне, надаецца адзін нумар, а далей праз дроб вялікая колькасць вось такіх лічбаў асобных. А 15474 такія нумары у гэтым музеі з'яўляюцца ўжо ў 30-х годах, калі музей змяніў сваю назву, это ўжо быў
быў сацыяльна-гістарычны музей. І ў інвентарных кнігах 30-х гадоў мы можам бачыць такі нумар, але пад ім заінвентарызаваная шведская манета, а зусім не укрыжаванне. Гэты ж нумар мае дачыненне да картатэкі, якая была створана у Мюнхенскім цэнтральным зборным пункце у Мюнхене, у Германії, то бок падчас рэстытуцыі музейных каштоўнасцяў, якія былі вывезены з акупаваных земляў. У 47-52 годзе была складзена вось такая картатэка уласнасці мастацкіх каштоўнасцей. І там, вось, як вы бачыце, дзесяткі тысяч мастацкіх каштоўнасцей вывезены нацыстамі з розных тэрыторый. І сярод іх менавіта пад гэтым нумарам, адзначаным тут 15474, мы знаходзім вось такую картку, дзе якраз на наше шчасце ўжо не шведская манета, а менавіта вось напісана, што это укрыжаванне. Тут толькі па-нямецку: корпус айнес круцификсус хольцфігур унбемальт. Значыць, цела ад укрыжавання, драўляная фігура, не памаляваная. Ну, тут можна і немцаў крыху паправіць, яна ўсё ж такі, раю ўсім падысці потым бліжэй і паглядзець, што яна ўсё ж такі памаляваная. Там ёсць рэшткі фарбавага слою, але толькі рэшткі. Таму можна дараваць такую недакладнасць. А вось ніжэй там адзначаны стан захаванасці гэтага прадмета. Пазначана, што адсутнічаюць абедзве рукі, а таксама абедзве нагі ніжэй каленяў. Ад шыі да вось павязкі вялікая шчыліна. То бок, вось, можете просто зараз паглядзець, што стан захаванасці таксама паказвае, што это менавіта той прадмет, які нас цікавіць. Дачыненне да гэтага прадмета мае яшчэ адна картка, нумар 14213. Гэта транспартная так званая картка. У ёй азначаны не толькі укрыжаванне, а яшчэ шэраг прадметаў, якія вярнуліся ў Мінск разам з ім. Фігурнай такой дужкай абведзены яшчэ 3 прадметы. Я ўжо не буду кожнага з іх называць нумары, каб вас лішнімі лічбамі не блытаць. Іх вы можете прачытаць непасрэдна ў артыкуле. Але гэтыя рэчы таксама былі вернутыя ў Мінск. Далей яны прайшлі па гэтым вопісе музейных экспанатаў, вернутых з Германіі. І далей яны былі заінвентарызаваныя ў кнізе гістарычнага музея, якая стваралася ў 1953 годзе. І яны на сёння таксама ідэнтыфікуюцца. Святы Георгій, ён ідэнтыфікуецца хаця б проста па апісанню, таму што ён у нямецкай картцы зафіксаваны як святы, які забівае дракона з чалавечым тварам. Гэта такі вельмі адметны і рэдкі такая іканаграфія, рэдкая. І яна пазнаецца, ну і па нумарах таксама. Маці Божая, якая тут першай на малюнку прадстаўлена, мае на левым плячы нумар 3069. Это нумар вось гэтага гістарычнага музея. Адпаведна, калі мы зазірнем у кнігу інвентарную гістарычнага музея, мы ўбачым там нумар па вопісу, а калі зазірнем у вопіс твораў, вернутых з Германіі, то ўбачым нямецкую картку, ад якой мы, уласна, да яе прыйшлі. Такім чынам, вось гэтыя два прадмета дакладна знаходзяцца у зборы мастацкага музея. Ну і пасярэдзіне такі крыху гіпатэтычны твор, у яго гіпатэтычная сувязь з прадметам, які зафіксаваны вось у той скрыні, і вось прыехаў разам з іншымі прадметамі, таму што нумары на ім не захаваліся. Вы бачыце, што цяжкі стан захаванасці гэта прадметы, і ніякіх нумароў на ім няма, але трэба сказаць, што вось ён апісваецца як святая са складзенымі рукамі. Ён паступіў у наш музей вось менавіта з такім азначэннем святая са складзенымі рукамі. На сённяшні дзень ён ужо пераатрыбутаваны, гэта апостол Ян, але вось ён у шэрагу дакументаў фігуруе менавіта як святая са складзенымі рукамі. Ён мае менавіта такі памер, як той твор, які вывозіўся і быў вернуты з Германіі. І адзінае, што няма самого нумара на прадмеце. Аднак вось тая святая са складзенымі рукамі, якая была вернута з Германіі, яна таксама была заінвентарызавана ў гістарычным музеі, атрымала свой нумар, але пасля у 70-х годах яна была спісаная са збору гістарычнага музея, а значыць, яе проста не знайшлі.
нейкім чынам, відаць, перадалі, можа, фізічна, яна не знайшлася. Ну, вось цэлы шэраг ёсць прадметаў, спісаных гэткім жа чынам, якія потым былі заінвентарызаваныя ў нашым музеі ўжо ажно ў 1974 годзе. Вось ёсць такі акт, дзе з'яўляюцца прадметы, якія нібыта не маюць ніякага да гэтага паходжання, але зразумела, што яны не з экспедыцыі былі, а ўсё ж такі з даваенных збораў. Шэраг з гэтых твораў ідэнтыфікуюцца паводле нумароў, якія на іх маюцца. Ну, на гэтым, на жаль, нумар не захаваўся. Пра паходжанне, нас жа цікавіць паходжанне нашага твора. З гэтых трох цудоўных музейных прадметаў мы дакладна ведаем паходжанне аднаго, а менавіта вось Георгія, які, праўда, не раз змяняў свае імёны. Ён то фігуруе як Георгій, то фігуруе як святы Міхаіл. Ну, вось у нас святы Міхаіл. Бачыце, што іканаграфія вельмі падобная. І святого Георгія таксама ўсе змеяборцы так уяўляюць, што толькі ён часцей на кані, но бывае і так, і пешкі забівае цмока. Ну, вось ён, у тым ліку ён экспанаваўся ў 1925 годзе на першай усебеларускай мастацкай выстаўцы і увайшоў у каталог аддзелу старажытнага мастацтва, падрыхтаваны Міколам Шчакаціхіным. Тут, вот бачыце, ён як архістратыг Міхаіл выступае. А ўнізе ёсць больш ранні каталог, спасылка, это каталог музея Віцебскай учёнай архіўнай камісіі 1912 года, у збор якой ён уваходзіў да таго, да вось стварэння гэтай сеткі, калі беларускі дзяржаўны музей стаў галоўным музеем, і ў яго былі філіалы ў Магілёве і ў Віцебску. І ўжо ў гэтым каталогу ён фігуруе як святы Георгій, але самае галоўнае, што і там падаецца яго паходжанне з Полацка, з бывшага рымска-каталічскага касцёла. Ён з нейкага касцёла з Полацка. Тым не менш, на жаль, гэта інфармацыя нас таксама не задавальняе ў нашых пошуках паходжання нашага укрыжавання, паколькі відаць, усё ж такі адзінае, што звязвае гэтыя тры творы з нашым укрыжаваннем, гэта памер. Усе яны ад 97 да метра з небольшым памерам, і такім чынам іх проста упакавалі ў адну скрыню і прывезлі ў Мінск. Але адзін з гэтых твораў, а менавіта вось гэта святая са складзенымі рукамі, мае яшчэ нешта агульнае з укрыжаваннем. У картцы ёсць пазнакі, ранейшыя пазнакі, якія звязаныя са самімі гэтымі прадметамі. У укрыжаванні ёсць пазнака 5973/10, у святой так званай гэта 5973/12. І вось гэтыя ўжо нумары, яны сапраўды пазнаюцца. Я ўжо казаў, што менавіта так у беларускім дзяржаўным музеі ў 20-е гады пазначалі вялікія паступленні, якім давалі адзін агульны нумар, а далей нейкія дробавыя лічбы. І у гэтай картатэцы мы можам знайсці яшчэ шэраг такіх прадметаў, скульптур. Мы зараз пакуль звяртаемся да твораў, значыць, скульптурных. Нумар 5973/13 мае вось гэтая святая, якая вельмі цікава пазначана ў вопісе вернутых з Германіі прадметаў як святая на хадулях. Бачыце, у яе адламаныя ступні ног, якія выглядаюць так крыху выцягнута ўніз, і вось так яе цікава запісалі. Але не ўсе прадметы знаходзяцца ў нямецкай картатэцы, таму што цяжка іх знаходзіць, калі няма наўпрост спасылкі дзе-небудзь у вопісе ці ў пазнейшых нумарах няма спасылкі на нейкі нумар ад нямецкай картатэкі, то цяжка сярод 15-20 тысяч музейных прадметаў часам можна нешта і прапусціць. Тым больш, калі вось сам нумар у картцы можа быць і не пазначаны, яго могуць не знайсці, а вось колькасць анёлаў там, паверце мне, дастатковая, каб іх зблытаць. Але вось у дадзеным выпадку нам пашанцавала, што на спіне аднаго з гэтых анёлаў ёсць папяровая налепка, якая мае нумар 5973/9А ці 8А, там неразборліва. Ну, адпаведна, другі, напэўна, быў 9Б. Это два анёлы, якія таксама маюць гэты нумар 5973. Ну і вы ўжо заўважылі, напэўна, што это зусім розныя прадметы, зусім розныя па мастацкай вартасці, выразнасці, і зусім бачна, што это не з аднаго комплекса яны паходзяць, што мы тут бачым і вось такі народную, скажем, низовое такое мастацтва, такую пластыку, такое сталае барока 18 стагоддзя, якая не мае такіх адметных архаічных рысаў. І ўсё адно з гэтага шэрагу нашае укрыжаванне, канешне,
відавочна выбіваецца. Вопіс музейных экспанатаў, вернутых з Германіі, там таксама, вось бачыце, ёсць скульптура распяція. Вось я вылучыў чырвоным колерам, і сярод нумароў там ёсць 5973/25. Мяне яно цікавіла там скульптура, але выявілася, што это ніякая не скульптура. Вось яна таксама ў нашым музеі захоўваецца. Это ўкрыжаванне, відаць, на вершы іканастасу, яно, канешне, выпілавана па форме гэтых фігур, укрыжавання з прадстаячымі, але гэта ўсё ж такі жывапіс. Это жывапісны твор. Трэба сказаць пра гэты нумар 5973. Ён ужо дазволіў нам знайсці крыніцу паходжання, менавіта мясцовасць вызначыць той арэал, скажем так, дзе прынамсі бытавала гэта ўкрыжаванне насамрэч, а не Галубічы. Справа ў тым, што ў 1924 годзе была выдадзена пастанова СНК БССР, пра якую я ўжо так нібыта згадываў. Згодна гэтай пастановы беларускі дзяржаўны музей станавіўся цэнтральным музеем БССР з аддзяленнямі ў Віцебску і ў Магілёве. І ўсе музейныя прадметы рэспубліканскага значэння павінны былі быць перададзены ў гэты музей. І адным з першых ужо ў 1924 годзе адбылася вялікая перадача з Мсціслаўскага былога царкоўнага музея, царкоўна-гістарычнага музея ў Мсціславе. І вось менавіта гэтыя музейныя прадметы атрымалі той самы нумар 5973 і вялікую колькасць дробавых лічбаў. І сярод гэтых твораў не толькі скульптура, але і выбітныя творы мастацкія, жывапісныя. Гэтыя абразы, вось я пад імі, бачыце, пазначыў нумары, якія ёсць на саміх прадметах. 5973/52, 5973/51. Знаёмыя нам нумары. Адносна гэтых музейных прадметаў мы ведаем іх першапачатковае паходжанне, з якой царквы нават яны паходзілі. Вось гэтыя абразы паходзяць з Крычава. Ілья, адпаведна, з Ільінскай царквы ў Крычаве, а Успенне з Мікольскай царквы ў Крычаве. Таксама да ліку гэтых твораў з Крычава яшчэ адносіцца святы Засіма Салавецкі, такі цікавы абраз, і на ім вы бачыце налепку знізу. Папяровую старую налепку, дзякуючы якім мы і ведаем пра іх паходжанне. Там пазначана таксама, што это Спасская царква ў Крычаве. Таксама да гэтага шэрагу твораў, перададзеных з Мсціслаўскага музея, адносяцца абразы з Басценавіч. Абраз цудоўнай Маці Божай першай паловы 17 стагоддзя, а таксама яшчэ два цудоўных абраза ўжо 18 стагоддзя. Гэта цалаванне Якіма і Ганны, пакланенне вешчуноў, і ў сярэдзіне яшчэ адзін абраз смаленскіх святых, Авраамія, Меркурія Смаленскіх, аўтарам якіх нават называюць басценавіцкага майстра, таму што все тры гэтыя абразы паходзяць з Басценавіч, Мсціслаўскага раёну Магілёўскай вобласці. А таксама у нас у зборы вось сюды у прэзентацыю не ўвайшоў абраз, таму што я не ўсе абразы ўключаў у прэзентацыю, а такія найбольш знаёмыя нашаму гледачу. У нас ёсць такі вельмі цікавы абраз, шматчасткавы, на адваротным баку, якім пазначана, што ён паходзіць з вёскі Хіславічы. Сёння это Смаленская вобласць Расійскай Федэрацыі. Абраз, які мае нумар 5973, цікавы нам нумар, ён не мае такого паходжання, не захавалася канкрэтны населены пункт, з якого ён паходзіць, але мы бачым, што на ім выяўлена. Это Маці Божая Бялыніцкая, культ якой таксама быў найбольш распаўсюджаны на ўсходзе Беларусі. То есть мы можам меркаваць, што это таксама нейкі з той мясцовасці помнік. І такім чынам мы бачым, што гэта творы, якія перадаваліся з Мсціслаўскага музея, яны не маюць шырокую геаграфію паходжання. Гэта не творы там з Гродзенскай вобласці, з Гомельскай вобласці, з Віцебска аднекуль. Гэта вось, гэта ўсё вельмі блізка. Вось калі іх аб'яднаць усе разам і ўзяць кола радыусам 40 кіламетраў, то усе яны трапляюць у цэнтры Мсціслаў. А вось калі на поўдзень вы пойдзеце, 39 кіламетраў ад Мсціслава будзе Крычаў, 35 кіламетраў на паўночны ўсход тыя Хіславічы, пра якія мы кажам, і зусім побач 23 кіламетры Басценавіч. Такім чынам, вось менавіта той арэал, дзе мы сапраўды насамрэч павінны шукаць святыню, царкву ці касцёл, з якой насамрэч паходзіць гэтае укрыжаванне. І чаму гэта важна?
Потому што менавіта паходжанне гэтага ўкрыжавання з галубічаў дало падставу нашаму выбітнаму даследчыку Александру Адамовичу Ярашевичу датаваць яго менавіта позняй датыроўкай гэтай 17 стагоддзям. Таму што Александр Адамович у сваім артыкуле, спецыяльна прысвечаным гэтаму ўкрыжаванню, ён пісаў: «Первая задача искусствоведа – установить, кем, когда и для кого создано произведение». Это вельми правильные словы и вельми правильный подыход. Это не просто стилистичное, значит, параўнанне, вось некие архаичные рысы там, и так далее. Это спроба связать помнік з конкретной мясцовасцю и с конкретными побудовами, церквами, интерьерами, у якіх ён мог знаходзіцца. И вось Александр Адамович, адпаведна, піша, што на перыяд 14 стагоддзя няма ніякіх пераканаўчых доказаў з'яўлення манументальнай скульптуры ў праваслаўных храмах Вялікага княства Літоўскае. Чаму ён кажа менавіта пра праваслаўныя храмы Вялікага княства Літоўскае? Таму што у Галубічах не было каталіцкага касцёла. Затое там была царква, якая згадваецца ў сярэдзіне 16 стагоддзя, і вось ужо ў першай палове 17 стагоддзя яе фундатары былі звязаны з віленскімі базільянамі, і менавіта на гэты перыяд яна узбагачалася пэўнымі рэчамі, і вось менавіта да гэтай перыяду адносіцца прапанаваная Александром Адамовичем датіроўка. Але сёння, напэўна, на шчасце, мы даведаліся, што гэта памылковае вызначэнне. І таму сёння трэба іскаць іншае абгрунтаванне для датавання гэтага твору. І думаць, вось, адкуль яно можа сапраўды паходзіць, якія ёсць падставы лічыць яго насамрэч архаічным, сярэднявечным, першым у шэрагу падобных твораў, ці, магчыма, адносіць яго сапраўды да новага часу і 17 стагоддзя. Трэба сказаць, што, давайте яшчэ раз так на яго бліжэй паглядзім, ёсць даследчыкі, вось ёсць розныя меркаванні. Напрыклад, літоўская даследчыца Марыя Матушакайта, яна, значыць, у сваёй кнізе, прысвечанай літоўскай скульптуры да першай паловы 17 стагоддзя, яна аналізуе, таксама вось робіць такі мастацтвазнаўчы аналіз гэтага твору і адзначае, што сапраўды тут вельмі архаічная трактоўка, мадэліроўка галавы, але яна вельмі адрозніваецца ад мадэліроўкі скульптурнай цела. І можна нават меркаваць, што это рабілі розныя майстры. Вось так, галава яна прапрацаваная, вельмі такая далікатна зроблена, а вось цела яно ўжо такое больш характэрнае для новага часу, можа быць рэнесанснага і больш позняга перыяду мае асаблівасць. У прыватнасці вось яна звяртае ўвагу на такія касцяныя наросты, як яна піша вось на целе Хрыста, вось такія гронкі нібыта вінаграду, так? І кажа, што гэты элемент з'яўляецца ў пластыцы ў 16 стагоддзі і робіцца папулярным у пазнейшыя часы. А таксама кажа пра тое, што немагчыма ўявіць у гатычным мастацтве, то бок у 14 стагоддзі вось такую трактоўку плата. Яна знаходзіць аналаг нечага падобнага таксама у малітоўніку 1528 года, малітоўніку Гаштольда, які належаў Альбрехту Гаштольду, і кажа, што вось пры ўсёй розніцы трактоўкі візуальнай Хрыста вось ёсць нейкія паралелі. І такім чынам яна прапановвае, напрыклад, датіроўку першай паловы 16 стагоддзя. Такім чынам гэта такое пытанне ўжо адкрытае, над якім мы павінны сур'ёзна думаць і прыводзіць нейкія наступныя аргументы. І я думаю, што это можа быць калі-небудзь тэмай для наступных лекцый. Дзякую вам за ўвагу. Калі ёсць нейкія пытанні, то задавайце. З задавальненнем адкажу. Лекцыя захапіла слухачоў і выклікала шматлікія пытанні. Адна са слухачак папрасіла патлумачыць гіпотэзу літоўскай даследчыцы Марыі Матушакайте пра удзел у стварэнні скульптуры розных майстроў. Хіба не адзін майстар выразае скульптуру? Ведаеце, як робяцца абразы? Яны робяцца майстэрняй. Там ёсць, напрыклад, майстры, якія робяць толькі фон. Майстры, якія робяць шаты, так, адзенні святых і ўсё, што называецца долічнае. А ёсць жывапіс, які называецца лічное. І тады прыходзіць майстар ужо найбольш кваліфікаваны. І ён робіць толькі выяву ліка святога. І, напэўна, яна меркавала, што нешта падобнае магло быць і ў гэтай скульптуры.
Слухачы пацікавіліся, а як сам лектар адносіцца да гэтай гіпотэзы. Я, шчыра кажучы, не бачу такой кардынальнай розніцы паміж трактоўкай цела і трактоўкай галавы. Калі мы паглядзім на цела, яно таксама дастаткова арнаментальнае, скажем, не настолькі натуралістычнае, як падае Марыя Матушака. Мы бачым такія формы, якія бачныя яшчэ у сапраўды ў жывапісных сярэднявечных укрыжаваннях вялікіх, і форму цела, і тут абазначеныя рысы на жываце таксама. І ў той жа час звярніце ўвагу на галаву пры ўсіх арнаментальнасці, такой дэкаратыўнасці. Мы бачым тыя рысы, якія ўласцівыя мастацтву новага часу, а не сярэднявечча. Гэта ідэя пра тое, што ёсць кропка агляду твору, укрыжавання, з якой ён выглядае сапраўды натуралістычна і сапраўды дасканала. А калі мы крыху робім крок у бок, то ўжо гэта ілюзія губляецца. І калі вы паглядзіце тут вуха, так не натуралістычна, дэкаратыўна, зроблена, як у сярэднявечча яно магло быць. Але калі мы робім крок у бок, то другога вуха мы не заўважаем. То бок гэтыя рысы, гэта памежнасць, скажем так, старажытнасці і новага часу, яны ўласцівыя у аднолькавай ступені з майго пункту гледжання і для цела, і для галавы, і для ўсяго гэтага твору, і выглядае ён цалкам цэласна, і не ўпэўнены, што яго рабілі некалькі майстроў. Таму што, калі вы паглядзіце, як зроблены па-майстэрску гэты музейчык, падыдзеце, ён, здаецца, маленькі такі элемент, які не прыцягвае вялікую увагу, але ён літаральна як сапраўдная тканіна, перавязана ў некалькіх плоскасцях разгорнута. Гэта дастаткова складана зрабіць. Адзін са слухачоў папрасіў удакладніць, як даследчык акрэслівае стылістыку ўкрыжавання, што тут пераважае гатычная або барочная стылістыка. Што датычыцца стылістыкі, то я магу канстатаваць, што это сапраўды твор, які выбіваецца са стылістыкі бараковай, з якой мы знаёмыя больш-менш у вялікай колькасці помнікаў. І тут сапраўды маюцца пэўныя такія архаічныя рысы. Іншая справа, што для нас архаічныя рысы. Таму што скульптура ў нас, пра якую мы ведаем і сапраўды можам дакладна казаць пра час яе паходжання, яна сапраўды з'яўляецца ў нашых касцёлах на пачатку 17 стагоддзя, напрыканцы, на мяжы 16-17 стагоддзя. І тыя помнікі, якія вы бачыце таксама ў гэтай зале, тут яны калісьці ўсе датаваліся таксама 16 стагоддзям, 15 стагоддзям, а пазней Александр Адамович спрабаваў аналізаваць дадзеныя зыходныя, якія ў яго былі. І калі гэтыя дадзеныя былі дакладныя, ён вельмі трапна і вельмі абгрунтавана даказаў, што ўсе гэтыя творы таксама адносяцца да першай паловы 17 стагоддзя. І я думаю, што, скажем так, Александр Адамович Ярашевіч, усё ж такі, не гледзячы на гэтую памылку, ён бліжэй да праўды, чым датаванне 14 стагоддзям. Але яно сапраўды можа быць крыху ранейшым. Апошняе пытанне датычылася паходжання ўкрыжавання. Шматлікія скульптурныя, жывапісныя, кніжныя помнікі ствараліся ў адным месцы, а затым перамяшчаліся і знаходзіліся на іншых тэрыторыях. Ці магчыма вызначыць менавіта месца паходжання скульптуры? Што датычыцца скульптуры, наколькі яна звязана непасрэдна з месцам свайго бытавання, канешне, па-рознаму. Канешне, можа быць такое, што нейкі абраз ці нейкая скульптура, крыж алтарны, яны прывозіліся, і, зрэшты, большая частка гэтых абразоў, якія мы тут бачым, яны датуюцца 17-18 стагоддзям, але вывезены з цэркваў 19 стагоддзя. І гэта ніяк не азначае, што іх неабходна датаваць 19 стагоддзям. Але сапраўды, калі ёсць прывязка да пэўнай царквы, гэта дазваляе глядзець на творы больш абгрунтавана. Дзякуем часопісу «Роднае слова», Нацыянальнаму мастацкаму музею Рэспублікі Беларусь, аўтару даследавання Станіславу Чавусу. Да сустрэчы на YouTube-канале «Радыё Марыя». Культурная раніца з Таццянай Сапегай.